Неважліва, наколькі сучаснае ў цябе ўзбраенне, важліва тое, што ў галаве чалавека, які гэтым узбраеннем кіруе. Калі Барыс Кіт змог, то зможа кожны з нас. Тихо. А чаму? За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами я ў студыі Зміцер Лукашук, а маім госцем сёння будзе, я адмыслова, вось бачыце, цэлую старонку выпісаў, як можна прадстаўляць, называць гэтага чалавека. Зачытаю не ўсё, тым не менш. Навуковец у галіне калоіднай хіміі, былы супрацоўнік Інстытута агульнай і неарганічнай хіміі Акадэміі навук Беларусі, вынаходнік, футуролог і навуковы журналіст, папулярызатар тэхнічнай навукі. Можна яшчэ працягваць, карацей кажучы, Сергей Бессараб. Прывітанне, спадар Сергей. Прывітанне, спадар Зміцер. Вы просто не ўяўляеце, які ўсё ж таки выдатны госць нам сёння патрапіўся ў рукі. Таму што нават калі не ўзяць там супрацоўнік інстытута, там калоідная хімія, ось гэта ўсіх незразумелых нам простым людзям словаў, адно слово футуролог. Ну так. І мяне адразу зачапіла. Я адмыслова залез у тлумачальны слоўнік, так бы мовіць, у Вікіпедыю, каб прачытаць. І вот слухайте. Футуралогія – гэта прадказанне глобальных зменаў жыцця чалавецтва на ўзроўні цывілізацыі альбо нацыі у бліжэйшай ці далёкай будучыні. Нацыі, прадказанні. Вот бачыце, якія словы. Зараз нам чалавек усё і раскажа і прадкажа, што нас у бліжэйшым будучым, нас, я маю на ўвазе ўсіх, як нацыю чакае. Нацыянальную ідэю сфармулюе запросто, лёгка. Як мне адзін з гасцей сказаў, я тут ненадолго, 15 хвілінаў, фармулюем ідэю і пайшлі, ўсё, і праграму закрываем. Правда, так лёгка ўсё не атрымалася, але тым не менш, калі ўжо мы кажам пра глобальныя змены ў жыцці чалавецтва на ўзроўні цывілізацыі альбо нацыі, то давайте вызначымся ад самага пачатку. На ваш погляд, а беларусы як нацыя сфармаваліся? Ну, ведаеце, што я скажу? Я ж як бы акадэмічная адукацыя, яна накладае свой адбітак, і я хутчэй як бы звяртаю увагу менавіта на спасылкі, на працы нейкіх навукоўцаў, якія раней гэта даследавалі. І тут, вот, шчыра кажучы, у мяне адразу успамінаецца Лемешонак. Гэты дыскусійны вельмі чалавек, скажем так, неадназначна яго ацэньвае шмат хто. Але вось мне Лемешонак запомніўся чым? Тым, што ён сказаў, што беларусы як нацыя не сфармаваліся. То бок ён раздзяляў краіны на нацыянальныя краіны, як бы, і такія, якія фармуюцца, якія бліжэй да канца фармавання і якія яшчэ знаходзяцца на пачатковым этапе фармавання. І вось беларусаў ён аднёс менавіта да той нацыі, якая не сфармавана. То бок яна яшчэ толькі фармуецца. Сфармаваныя нацыі гэта, напрыклад, вось палякі ці ізраільцяне. То бок нацыі, якія усведамляюць, як бы, якая ў іх нацыянальная ідэя, умоўна кажучы, гэтым выкарыстоўваюцца і гэтым кіруюцца. У гэтым сэнсе беларусы, яны як бы размытыя як нацыя. То бок, вот Лемешонак сказаў, што яны пакуль не сфармаваныя. То есть, ну, вы пагаджаецеся з яго фармулёўкай, ці вот вы кажаце, ці вы бярэце яе за базіс, але можаце і свайго нечага, вот сваіх разважанняў дадаць? Ну, шчыра кажучы, маё бачанне нацыянальнай ідэі, што гэта нейкая частка самасвядомасці народа ці нацыі, якая дапамагае ёй упісацца ў наваколле, у той свет, які у нейкі гістарычны момант знаходзіцца вакол людзей, ну, гэтай нацыі. Вось. Тое, што ім дапамагае жыць. Гэта нацыянальная ідэя. Дапамагаць жыць можа быць і за кошт аб'яднання, ці за кошт матывацыі нешта рабіць. Вось. І вось калі глядзець на беларусаў, то я шчыра кажучы не бачу нейкай нацыянальнай ідэі, як бы я не бачу такой вызначанай нацыянальнасці. І тут справа хутчэй за ўсё ў тым, што вельмі моцна размыта беларуская нацыя расійскімі наратывамі. То бок, вось гэта
змяшанасць яна як бы ўсё ж такі мае месца і прытым для большай часткі гэта вось як ведаеце айсберг, мы бачым верхушку яго, гэта 10% ад усяго памеру. І вось умоўна кажучы, мы што бачым? Мы зараз бачым вось нейкія культуралагічныя вяршкі, так бы казаць, інтэлектуальныя эліты, якія кажуць нам, што вось нацыянальная ідэя такая-то. Але мы не бачым 90% звычайных людзей, якія ўспрымаюць гэта зусім інакш, бачаць зусім інакш і ніколі пра гэта нават не задумаюцца. І скажем так, у ідэальных умовах дзяржава ці нейкі кіраўнік, ён павінен зрабіць так, каб вось інфармацыя ад 10% эліт інтэлектуальных прапітала, так бы казаць, 90%. У Беларусі такіх прыкладаў правільнай канструктыўна правільнага механізма вось гэтай прапіткі я не бачыў, і мне, шчыра кажучы, цяжка уявіць, ці будзе яно агулам магчыма. Таму што павінен быць запыт. У людзей павінен быць запыт. Запыт на нацыянальную ідэю ёсць у каго? Ізноў жа, у інтэлектуальнай эліты, у тых, для каго гэта праца, гэта, напрыклад, гісторыкі, мовазнаўцы, філосафы, як гаспадар Мацкевіч, для іх гэта як бы праца. А вось звычайныя людзі, працаўнікі МЗКТ, напрыклад, ці МТЗ, ім патрэбна нацыянальная ідэя? Пытанне такое, хутчэй рытарычнае. Але калі паглядзець з іншага боку, вот што мы так, ці не зашмат мы патрабуем ад шараговага чалавека, ад грамадзяніна краіны. Можна тое ж самае, мы шмат кажам пра тое, што вот беларусы не ведаюць сваёй гісторыі, напрыклад. Ці вот як і зараз, вот, можа быць, трэба ім ці не трэба, там нацыянальная ідэя. Але калі шараговага, звычайнага паляка, француза, там, я не ведаю, нават брытанца ці аўстралійца спытацца, то апынецца, што і яны не ведаюць дасканала сваёй гісторыі. Можа, больш на агульным узроўні, чым беларусы, але тут таксама можна спрачацца з-за таго, што беларусы не хочуць, ці з-за таго, што ім проста не даюць інфармацыі. І пра нацыянальную ідэю таксама шараговы чалавек, ну што ён думае дзе-небудзь там, я не ведаю, на якіх-небудзь ускрайках Лондона пра нацыянальную англійскую ідэю. Ну і зноў жа, вось як я сказаў, што ідэя нацыянальная гэта тое, што павінна спрашчаць жыццё чалавеку. Ён будзе думаць пра гэту ідэю, успамінаць ёю, калі ён будзе бачыць, што гэта відавочна спрашчае, паляпшае яму жыццё, робіць яго больш камфортным. У гэтым сэнсе вось мне, калі зноў жа казаць пра беларусаў, мне падаецца, што, умоўна кажучы, нацыянальнай ідэяй можа быць самаарганізацыя беларусаў. І вось, дарэчы, я ў гэтым сэнсе убачыў у 2020 годзе нейкія такія аналогіі з палякамі, якія мне вельмі спадабаліся. Бо палякі, яны як бы хутчэй індывідуалісты. У іх няма гэтага згуртавання, вось як у азіяцкіх народаў нейкіх, там у манголаў, як бы яны гуртуюцца ў гэтай вось, так бы казаць, групы нейкія, каб качаваць, як было стагоддзі таму, так і зараз. Палякі вось хутчэй як еўрапейскі народ, яны індывідуалісты. Але калі нешта здараецца, вот так, імгненна нацыя аб'ядноўваецца. Я гэта ўбачыў вельмі відавочна, калі быў нейкі выпадак са знішчэннем дрэваў у Белавежскай пушчы. Нейкая арганізацыя пачала выразаць як бы у Белавежскай пушчы на польскай тэрыторыі дрэвы. І проста вся Польша стала імгненна, школьнікі, студэнты, пенсіянеры, і все паехалі абараняць свае дрэвы. Ну, як бы у іх тут часта можна бачыць шануй зелень вось гэту, да? Яны вельмі любяць сваю зеляніну, і варшавяне вельмі любяць сваю зеляніну, я гэта бачу. І мне гэта, дарэчы, вельмі адрозніваецца ад таго, як у Менску адносяцца да зеляніны, як абразаюць дзікунскі гэтыя дрэвы, як бы проста пачварна. Палякі вельмі шануюць сваю зеляніну. І тут пачалі выразаць дрэвы Белавежскай пушчы. І туды кінулася там палова Польшы. І мне што спадабалася, што хтосьці, студэнты, умоўна кажучы, прывязвалі сябе ланцугамі да гэтых трактароў, якія зразалі, пенсіянеры варылі ім ежу, дзеці насілі ім гэту ежу, яны потым змяняліся, то бок агулам вось усе так дзеля адной справы аб'ядналіся імгненна.
І падобны механізм я ўбачыў у беларусу ў 2020 годзе, калі імгненна пачалося аб'яднанне. То бок ідуць людзі, там раз нейкі чэрці выскачылі, напрыклад, імгненна ў сцэпку, як бы ўсё, ну, то бок ніхто не задумваецца, это на ўзроўні інстынкту. Адкуль гэта было? Дзе яно было схавана там у 10-м годзе, напрыклад, як бы, я не ведаю, але яно ёсць дакладна. Вось гэта вельмі прыгожая ідэя нацыянальная. Так бы казаць, склоннасць к самаарганізацыі. Вельмі прыгожая, і яна еўрапейская, мне падаецца, як бы, і яна ідзе поруч з індывідуальнасцю. То бок чалавек, ён як бы не абязлічваецца. Ён асоба, ну, кожны беларус – это асоба, безумоўна. І зноў жа, это еўрапейская такая, мабыць, рыса, але прытым гэта асоба можа складацца ў механізм такі вялізны кулак, які можа разбурыць любую сцяну, у тым ліку і сцяну дыктатуры, на мой погляд. Так же, як палякі разбурылі сваёй салідарнасцю, кулаком сваёй салідарнасці, камуністычнае гэта пекла. Я думаю, што і беларусы таксама так могуць зрабіць. А можа яно вось так вельмі рэдка праяўляецца. Это у нас просто вось недавно было 20-й год, мы памятаем гэтыя шчэпкі, гэтыя кадры, що ж такі інфармацыйныя тэхналогіі змяніліся і гэта даходзіць шмат да каго. Яно можа было і раней там падчас акцый пратэстаў, там скажем, у 96-м годзе. 96-й быў чарнобыльскі шлях. Вы ж памятаеце, які быў, калі рвалі плітку з зямлі, як бы, і варочалі міліцэйскія машыны. Гэта просто, ну, гледзячы на гэтыя кадры, шчыра кажучы, не верыш, што гэта была Беларусь. Але вот калі глядзець на тое, як рэдка гэта здараецца і па якіх надзвычайных выпадках, можа акурат такі для беларусаў яно дзе-то ёсць, ну так глыбока, што гэта можа быць не зусім такая ўжо сапраўдная беларуская рыса. А для беларусаў, вот як для індывідуалістаў, мая хата з краю, цішэй вады, там як бы не мая справа, нацыя выжыўшых. Ну так. А выжыванне патрабуе што? Не ў сцэпку хапацца, а ціхарыцца ў балоце, вот каб толькі макушка тарчала, а лепей, каб і яна не тарчала. Але тут трэба глядзець, якая пагроза для выжывання. То бок, калі для выжывання пагроза, напрыклад, нейкі астэроід, то хавацца як крот, ну гэта проста адцягнуць пакутлівую смерць. То бок, тут павінны аб'ядноўвацца навукоўцы нейкія, інжынеры, як бы думаць, што рабіць. Калі выжыванне пад гнётам дыктатара, напрыклад, ці чарцей, вось як там это НКВД, МВД і ўсё гэта, да, ну сапраўды лепш хавацца. І тут вось трэба гэта разумець, пралічваць доўгатэрміновыя рызыкі. Ты разумееш, што сёння ж ты схаваўся, калі метэарыт ляціць нейкі да цябе ці астэроід, да, ты схаваўся, ну ён упадзе, калі ты нічога не будзеш рабіць. Адносна дыктатуры, напрыклад, у людзей навязанае такое вось уражанне, што, ну, яно навязваецца ўвесь час, это наратывы, про то, што, ну, мы жывём недрэнна. Мы жывём недрэнна, усе так жывуць, все жывуць нармалёва, вось гэта беглае. То бок, зараз інфармацыйны час, інфармацыйная эпоха. Тут ужо іншыя механізмы працы, іншыя механізмы перамяшчэння вось той інфармацыі, то бок зараз не 37-й год, толькі за кошт таго, што мы жывём у інфармацыйную эпоху. Вось. І тут патрэбна, і у тым ліку і медыа, і самі людзі павінны ўспрымаць эту інфармацыйную эпоху, ну, як дадзеная, і разумець, што кожны інфармацыйны наратыў – гэта паліва для тваёй галавы, умоўна кажучы. Я чытаў, не памятаю у каго, у нейкага таксама спецыяліста, пра тое, што зараз, гэта было датычна вайны ў Ізраілі, зараз ідзе вайна не ўзбраення, а вайна наратываў. То бок неважліва, наколькі сучаснае ў цябе ўзбраенне, важліва тое, што ў галаве чалавека, які гэтым узбраеннем кіруе. Вось. І таму я шмат разоў, дарэчы, пісаў і ў каментарах нашай Ніве, напрыклад, да, про тое, што навошта, хлопцы, вы тыражуеце наратывы таго боку. Вы проста прасоўваеце ў свядомасць людзей, прасоўваеце іх здымкі, іх дзеянні, там, я не ведаю, іх сямейныя нейкія там бязглуздыя гісторыі. Навошта вы гэта робіце? Вы разбураеце так фактычна
інфармацыйнае поле грамадзян беларусаў. Разумееце, як бы вось. Таму у гэтым сэнсе, конечно, патрэбна нацыянальная ідэя у агулам фармаванне гэтай ідэі, яго патрэбна упісаць у інфармацыйную эпоху, у тренды інфармацыйнай эпохі. І вось у гэтым сэнсе чаго нам не дастае, у тым ліку і дэмакратычным нейкім сілам, да? Не дастае, так бы казаць, моста паміж культуралагічным базісам, это філосафы, мовазнаўцы, гісторыкі, мастацтвазнаўцы нават, да? І людзі, якія арыентуюцца ў тым, як працуе інфармацыйнае грамадства. То бок это могуць быць і журналісты, і нейкія блогеры, людзі, якія часцей інтуітыўна успрымаюць інфармацыйную эпоху і навучыліся ў ёй плыць, кіраваць там сваімі суполкамі і ўзаемадзейнічаць. Вось няма нейкага пераходнага варыянта. І атрымоўваецца, што ў нас ёсць мноства нейкіх там, умоўна кажучы, тэлеграм-каналаў, ёсць нейкія навіны, ёсць нейкія воблакі навінаў. І ёсць вось эта суполка інтэлектуалаў, так бы казаць, гуманітарных, якія адказваюць за фармаванне ідэі. Але няма таго, што данясе. Няма таго, што звяжа. І, я не разумею, атрымоўваецца, што як бы патрэба ёсць, умоўна кажучы, запыт ёсць. То есть грамадства наша, яно прымае, напрыклад, наратывы Лукашэнкі. Яно іх прымае. Яны як бы пранікаюць туды. Але я лічу, што яны іх прымаюць, таму што нічога іншага ім не даецца. Ці яно, можа, даецца, але не даносіцца. Бо ў гэтым сэнсе лукашысты выкарыстоўваюць хутчэй за ўсё напрацоўкі расейцаў, а расейцы вельмі умела працуюць з прапагандай. Велізарныя грошы на гэта выдаткоўваюцца ў іх. Вось я бачу нават справаздачу, нейкі зліў там быў з адміністрацыі Пуціна, справаздачу пра выдаткі на інфармацыйную вайну. Аграменныя выдаткі. Вось расейцы гэтым займаюцца, яны гэтым цікавяцца, яны гэта разумеюць. Беларусы, беларуская, дэмакратычныя сілы беларускія, яны гэта, здаецца, мне абсалютна не разумеюць. І зноў жа вось нейкія такія індывідуальнасці, яны асобна, народ асобна. Вось трэба нешта ў гэтым сэнсе змяняць. То бок патрэбна глядзець на фармаванне нацыянальнай ідэі як на задачу развіцця інфармацыйнага грамадства беларускага. Вось, і гэта, дарэчы, таксама і ваша справа. Я прыгадаў, мы былі у Штутгарце з прэзентацыяй вось нашай кнігі сумесна з Александром Памідоровым, такі музычна-літаратурны у нас такі быў выступ. І я прыгадаў, як у 20-м годзе падчас дваровых сустрэч беларусы адкрывалі для сябе усё фактычна беларускае. І музыку, і гісторыю, там гісторыкаў слухалі, і літаратуру, і тэатр, і філасофію, ўсё, і на ўсё глядзелі вот такімі вачыма. І я кажу людзям, а там сабраліся в асноўным не тыя, хто пасля 20-го з'ехаў, а Штутгарт такая там у іх суполка ўжо сталая, хто даўно ўжо там па эканамічных розных прычынах прыехаў, але цікавіцца ўсё адно беларускай тэматыкай. І я кажу, як так можна? Все такія там, ай, 3 чарапахі, дык вольскі, 3 чарапахі, свае 26 гадоў ужо лупіце, і ты адны і тыя ж самыя, 3 чарапахі, колькасць не змянілася, і якасць выканання. І тэатр купалаўскі, колькі там ужо часу стаіць на адным і тым жа месцы, і пісьменнікі пішуць, і кнігарня пісьменнікаў у цэнтры месяца. Дзе былі гэтыя беларусы, чаму яны ў 20-м годзе толькі ўсё гэта знайшлі, убачылі, пачулі. Паднялася адна дзяўчына, жанчына, і кажа, а можа быць, это не мы, а вы вінаваты? Говорю, у сэнсе. А вы ціха нам пра гэта, пра ўсё расказвалі. То есть атрымліваецца дзесьці працяг ваших думак, мы как бы нібыта ўсё ёсць, нібыта ўсё прамаўляецца, але неяк ці ціха, ці не тымі словамі, ці не тымі сродкамі. Ведаеце, што я скажу, і зноў жа паўтору сваё слово, няма трансфера. Няма прамежкавага этапа трансфера гатовых ідэй да карыстальнікаў.
Нема гэтага вось у нас трансфера, да. А карыстальнікам это трэба? Яны прымуць любое. Яны прымуць любое просто, каб запоўніць інфармацыйны вакуум. Зараз інфармацыйны гэты вакуум запаўняе расійскі бруд. На самой справе вельмі нізкаякасны расійскі бруд. Брудам харчавацца доўга нельга. Ну, чалавек жа все-таки адчувае нават сам, як это сумленне паказвае, што ты, глядзячы вось гэты расійскія серыялы, ты дэградуеш. Асабліва пасля 20-го года і пасля таго, што робіцца зараз у Беларусі, пасля таго, як змянілася адношанне і да гэтай вайны, якую яны распачалі, да, у іх серыялы там пра вайну, пра Вагнер, там пра гэтых іх паліцыянтаў, дзікуноў. Ну, людзі ж разумеюць, адзін раз можна паглядзець, 2 разы можна паглядзець, а потым ты пачынаеш, сумленне тваё пачынае табе казаць, што хлопец, ну, ты нешта робіш не так. Да? То бок чалавек, ну, сярэднестатыстычны чалавек, ён будзе все-таки сумленнем адчуваць, што трэба нешта змяніць. І таму многія, ізноў жа, як вот вы кажаце, напрыклад, людзі, якія выраслі пры Лукашэнку, асабліва пакаленне, якое вырасла пры Лукашэнку і не бачыла нічога, акрамя Лукашэнка, бо я, напрыклад, трошкі старэйшы. Я памятаю яшчэ час, калі па тэлебачанню транслявалі выступы з Верховнага Савета, і там Енк ты стаяў, як бы мне вельмі падабалася глядзець, як яны там спрачаліся, іх дэбаты. А зараз вырасла пакаленне моладзі, якія, акрамя Лукашэнкі, нічога не бачылі. І яны бачылі толькі тое, што ён ім піхаў. І таму, умоўна кажучы, калі простыя словы такія людзі чуюць, напрыклад, на гітары, калі хтосьці грае, для іх гэта як свежае паветра, яны кажуць: божа, што гэта? Да, то бок, ну, для мяне, напрыклад, там анімпадыстаў, ці той жа Вольскі, яны такія класікі абсалютна вечныя, якія са школы яшчэ былі. Для больш маладых людзей гэта проста як свежае паветра. І настолькі велізарная розніца паміж, напрыклад, тым, што транслююць расійскія поп-зоркі, гэты з'ехаўшы з глузду Кіркораў, напрыклад, там, ну, гэта ж проста вар'яцтва нейкае, да? І вось гэта светлае, чыстае, якое ты адчуваеш сэрцам, беларускае. І вось праз гэта менавіта да многіх у 20-м годзе прыйшла беларускасць. Пра тое, што, здаецца, як бы, ну, не павінна падабацца там, ці што, незразумелая мова, але тваё сэрца табе падказвае, што гэта тваё, і людзі пачынаюць плакаць нават, як бы, да? То бок ад беларускай мовы, ад вось этой пяшчотнай, ласкавай. Гэта лепшы паказчык якасці і лепшы паказчык узроўню контенту. І да гэтага трэба імкнуцца. То бок у нас ёсць такія майстры, якія могуць так фармаваць контент медыйны, каб кранаць самыя тонкія струны чалавечай душы, беларускай душы. Ось Вольскі адзін з іх. Сергей, але ж глядзіце, ну не толькі 20-м годзе гэта ўсё пачулася. Ну вот я вяртаюся, існавала ж гэта даўно. Чаму вот гэтая беларуская пяшчотная мова, якая, як вы кажаце, пачуў, сэрца адкрыў і слёзы пацяклі, яна не выклікала ніякіх пачуццяў, а нават адтаржэнне выклікала і раней. І там у 80-е, там у 90-е, і цяпер мы тое ж самае бачым. Да, ёсць вот такія прыклады. Яны вельмі радуюць, але гэта адзінкі, дзесяткі, сотні, хай сабе, на фоне мільёнаў. Ведаеце, што ёсць такое выказванне, я чуў пра тое, што сімвал атрымоўвае жыццё, калі яму прыносіцца ахвяра крывёй. Так жа ж і мова зараз. Многія, ну, па-першае, дакладненне пра тое, што 96-й год, 2000-е годы, 10-е годы, як бы развіццё інтэрнэта і, скажем так, яго пранікнавенне ў грамадства было меншае. То бок людзі бачылі меней асацыяцый з'яўлялася ў галаве. Зараз у 20-м годзе, калі вельмі высокі ўзровень лічбавага свету, пранікнавення лічбы ў грамадства, і ўсе ўбачылі той дзікунскі гвалт жнівеньскі, які быў. Сцягі бел-чырвона-белая, беларускую мову, і ў іх гэта асацыявалася абсалютна як бы мёртвай такой хваткай, звязалася, і все.
І зараз ўжо працуе несвядомасць, ужо працуе падсвядомасць, нейрафізіялагічныя нейкія функцыі. Калі ты чуеш мову, ты адразу успамінаеш 9 жніўня. Як бы. Калі ты бачыш сцяг, ты успамінаеш 9 жніўня. Як бы. З таго часу мінула амаль 4 гады. Ну, фактычна, можна сказаць, вырасла новае пакаленне. Ну, пакаленне 25 гадоў лічыцца. Ну, я умоўна, але тыя людзі, якім было 12, і якія там ці не звярталі ўвагі, ці ім было не да таго, зараз ужо 16. Дарослыя людзі, лічы. І яны таго не бачылі, ці не памятаюць, ці дзесьці там на ўскрайку свядомасці. А яны зараз раслі пры вось во гэтым канкрэтным гвалце і рэпрэсіях. Яны зараз это ўспрымаюць. Ну, так у нас заўсёды было. Гэта нармальна. Ну, тут жа ж з іншага боку, як я заўсёды кажу, і гэта, дарэчы, словы, калі не памыляюся, Аксаны Зарэцкай, про тое, што яна кажа, які бы вы не былі, якога прафесійнага ўзроўня, якой прафесійнай якасці ці накірунку спецыялістам, станавіцеся публічным. Ваш голас павінны чуць. Бо калі вашага голаса няма, яго забере той, хто хоча яго скрасці, і выкарыстае для нейкай чорнай справы. І я 1000 разоў бачыў гэта пацверджанне про тое, што калі, вось, напрыклад, беларуская навука, навукоўцы беларускія, іх не чуваць. Яны баяцца нейкай публічнасці, яны не взаимодзейнічаюць з медыя. Вылазіць хто? Вылазіць Гусакоў. Вось гэты дзікі блазн, навуковы блазн, як я кажу, і які нясе абы што, што нават расейцы смеюцца, што беларускі кіраўнік акадэміі навук настолькі просто малаграмотны нейкі дзікун. Вось. І тое ж датычыцца кожнага чалавека. Мы чуем, то бок наша выбарка гэта, яна статыстычна нерэпрэзентатыўная, таму што мы чуем галасы крыкуноў. Мы не чуем галасы грамадства, бо грамадства ў нас нямое. Яно баіцца штосьці сказаць, яно баіцца зараз яшчэ пад рэпрэсіямі, баіцца неяк рэфлексаваць. І чуем мы толькі такія кропкавыя, невялікія галасы тых, хто з'ехаў, напрыклад, за мяжу. Яны, скажам, яны не прадстаўляюць рэпрэзентатыўна тую частку велізарную, і 16гадовых, напрыклад, якая засталася ў Беларусі. Гэта заўсёды патрэбна рабіць ускладненне, што гэта можа быць так званая памылка выжыўшага статыстычная. То бок мы чуем проста тых, каму зручна гаварыць. І гэта можа нас уводзіць у зман і сапсаваць там нейкія планы, таму што мы будзем лічыць, што вось адносіцца так, на самой справе могуць адносіцца інакш. Як улічваць усе такія акалічнасці, мне складана сказаць, але хутчэй за ўсё патрэбна, каб быў нейкі, ізноў жа, інфармацыйна-аналітычны аддзел, умоўна кажучы, у офіса, які б займаўся менавіта ацэнкай настрояў. Зараз гаспадар Геннадзь Коршунов штосьці пачаў такое рабіць. Вось я бачыў яго недавно вельмі цікавы пост наконт рэйтынгу даверу беларускіх палітыкаў. То бок, можа, ён мог бы займацца і гэтай ацэнкай. Але гэта вельмі фрагментарна пакуль існуе. Такія матэрыялы, яны вельмі фрагментарна прадстаўлены, то хутчэй за ўсё ніхто гэтым не займаецца, і людзі глядзяць в асноўным на меркаванне медыя. Медыя там ці нейкіх палітолагаў. Палітолог гэта не статыстык, палітолог гэта проста палітолог. Вось, таму трэба нешта змяняць, і трэба больш тэхнічна да гэтага падыходзіць. То бок гэта ўжо не жарты. Інфармацыя гэта не жарты, навіны гэта не жарты, нейкія фейкі гэта не жарты. Все ўжо зразумелі, напэўна, што ад фейка можа залежыць жыццё. І групы нават людзей жыццё. То бок раней, там нейкая фейкавая навіна. Што гэта навіна? Яна ніяк не ўдзейнічае. А зараз большасць атрымоўвае інфармацыю з тэлеграм-каналаў, умоўна кажучы, не з тэлевізара. І таму інфармацыя, яна ўжо ператварылася ў зброю. Гэта ўжо такая сур'ёзная зброя, і як і з звычайнай зброяй патрэбна ўмець ёй карыстацца. Я троху вярнуся яшчэ да нашай тэмы
страху там выжыўшых под пазіцыі і паводзінаў беларусаў. Вы ўзгадалі Лемяшонка, а я ўзгадаю Латышонка Олега, які... можа я зблытаў, гэта польскі гісторык. Да. То я таксама Латышонка. Ну вот бачыце. Да, вот зблытаў прозвішча, прабачце. Так вось той же самы Латышонак, кажучы і пра 20-й год, той же самы, і узгадываючы першыя акцыі пратэста польскай салідарнасці, сказаў, што не трэба было высоўвацца. Гэта ўсё было заўчасна. Што гэта было дарэмна і толькі прывяло да рэпрэсій, да жыццёвых калізій, стратаў, трагедый і гэтак далей. Трэба было чакаць зручнага моманту. І я так падумаў, мы-то можем вот так вот думаць, ну што это, як это вот такое, сядзець, чакаць нейкага зручнага моманту, а хто скажа потым, што вот гэты зручны момант, паехалі. Латышонак і скажа. Да, можа ён і скажа. Але я да таго, што а ці не ёсць вот гэта-то ў прынцыпе, гэта выказванне, гэтыя словы, гэта ну такая можа тое, што народ і думае, выказванне, вот думка з народа, з глыбіні, вот ён-то так звычайныя беларусы, можа быць нават звычайныя палякі, не нейкая такая актыўная там 5% там частка актыўных людзей, а ўсе астатнія вот менавіта так і думаюць і так ставяцца. Есть такое цікавае выказванне про тое, што той, хто у маладосці не быў радыкалам, у таго няма сэрца, хто в сталым узросце не стаў кансерватарам, у таго няма розуму. Ну, прыпісваюць Чэрчылю, но, відаць, не. Ну і Латышонак вось прыкладна да таго ж і падводзіць. То бок з кропкі гледжання чалавеку даволі сталага ўзросту сапраўды можа так і зручней. Але ці можна праецыраваць яго меркаванне на ўсё грамадства? То бок я не ведаю. Ну, з другога боку, чакаць. Ну, чакаць, як кажуць, чакай Пятра, сыр з'ясі. Актыўнае дзеянне, но, на мой погляд, заўсёды лепш за пасіўнае дзеянне. Ну, да чаго прывяло актыўнае дзеянне Каліноўскага і яго паплечнікаў? Да чаго прывяло пасля другой сусветнай вайны вось зялёных братоў дзеянне, антыкамуністычныя вот гэтыя паўстанні? Так скажуць, вот да гэтага і прывядзе. Але разумееце, ізноў жа торговать сослагательным наклонением дурной тон. А што было б калі? Мы ж не ведаем, што было б калі. Мы можам разважаць толькі датычна таго, што ўжо здарылася. Таму як здарылася, так здарылася. Тут, хутчэй за ўсё, няма такіх экстрапаляцый. Што, калі б мы сядзелі, а калі б мы не сядзелі, а калі б мы так зрабілі, то бок той, хто прадае калі б, ну, хутчэй за ўсё, ён хлусіць сам сабе ў першую чаргу. Так, що ж таки, гаспадар Сергей, як футуролог, скажыце мне. Я тэхнічны футуролог. Тэхнічна падыдзіце да гэтага пытання. Я так жартую, вы так сур'ёзна ўсё это ўспрымаць. Правільна, трэба сур'ёзна да гэтых пытанняў ставіцца. Але глядзіце, вот мы разважаем пра нейкія нацыянальныя каштоўнасці, пра тое, што ну, для нас падаецца важным там мова, культура, гісторыя, вось гэтыя камяні, але калі мы глядзім на сучасны свет, на тэ развіццё тэхналогій, на глобалізацыю, на трансатлантычныя карпорацыі, касмічныя караблі Маска вон ужо бараздзят акеаны і гэтак далей. А мы тут с этими камянямі выстраиваем сабе нейкія муры і такія, ну там глобалізацыя, да, а мы тут вот зато по-беларуску, зато вот мы тут за нацыянальнымі каштоўнасцямі. То есть вот ці час? Ну, а чаму вы лічыце, што гэта замінае адно другому? Напрыклад, быць таленавітым інжынерам і ведаць сваю гісторыю і мову. Я вось увесь час, напэўна, спасылаюся на Барыса Кіта, свайго як бы земляка, і, напэўна, самы такі эталонны, любімы прыклад навукоўца, выбітнага навукоўца, які захаваў у сабе неверагодную беларускасць. То бок беларус Кіт, это вось Барыс Кіт, это беларус такі, гэта навагручанін такі, вельмі мне падабаецца. Яму не замінала запускаць касмічныя караблі амерыканскія на месяц
беларуская мова, веданне сваёй культуры, сваёй гісторыі і дапамога сваім землякам. Вось можна арыентавацца на яго. Калі Барыс Кіт змог, то зможа кожны з нас. Я б не раздзяляў гэта так. Нацыянальная свядомасць, яна ніяк не замінае, ну, як менш, яна ніяк не замінае прафесійнай свядомасці і прафесійнаму досведу, а на мой погляд, яна нават і стымулюе яго. Бо калі ты усведамляеш сябе, што ты вось беларус, за табой ёсць бэкграунд нейкі гістарычны, бы табе ёсць чым ганарыцца, ну, дык табе і дасягаць прасцей. Для тебе ты хочаш вынесці і распавесці пра тое, што ты беларус, як бы, да, сваімі справамі. Так і патрэбна рабіць. Проста выходзіць і казаць, ну, там, я не ведаю, не публічна нават, што вось, я беларус, беларус, беларус. Окей, хлопцы. І што? Ну, то бок людзі, напрыклад, якія нічога не зрабілі, акрамя таго, што сказалі, што я беларус, яны даверу не атрымоўваюць, атрымоўваюць менш. А калі мы бачым, што нейкі хлопец, які распрацаваў неверагодны рухавік, неверагодную нейкую аплікацыю ці нейкі сервіс, да, ён кажа, я беларус. І беларусы гэта знак якасці. Якое ўражанне гэта робіць на людзей? Уражанне-то робіць, а чалавеку вот гэта навошта? Ну вот калі ён не заганяецца там тэмамі на там ідэнтычнасці, там свядомасці, ўсяго астатняга, ён хорошы чалавек, ён хорошы навуковец, ён супраць вайны, ён там за дэмакратычныя выбары. А вот гэта яго не хвалюе абсалютна. Ён вынашыў ўсё адно гэты там рухавік, ён там зрабіў адкрыццё ў галіне калоіднай хіміі, там ці яшчэ што-небудзь там, карабель запусціў просто як чалавек сусвета. І не гаворыць, што я беларус, просто гаворыць, я такі вось маладзец, я чалавек, я там грамадзянін планеты Земля і ўсё. Гэта вельмі мала такіх прыкладаў грамадзян свету, таму што чалавек істота сацыяльная, яму заўсёды, ну, ёсць, напрыклад, захворванні на кшталт аўтызму, яшчэ некаторых там, як бы, фізіялагічных такіх змен у мозгу, калі чалавеку сапраўды соцыум не патрэбны. Але дзесяткі даследаванняў ёсць, якія паказваюць, што чалавек не можа нават онлайн увесь час. Яму патрэбна офлайн сустрэчы, яму патрэбна камунікаваць з людзьмі, бо тады не парушаецца ні гарманальны яго статус, як бы, ні фізіялагічныя нейкія параметры. Мозг правільна працуе, калі ты камунікуеш. Не, так камунікуюць. Вот возьмем умоўнага айцішніка, беларуса, ну вот які жыве ў Мінску, не будзем казаць беларуса, не беларуса, жыве ў Мінску, грамадзянін Беларусі, і яму бліжэй, бо яму ёсць пра што гаварыць з якім-нибудь умоўным айцішнікам з Камбоджы. І яму больш прыемна з ім гаварыць, чым з соседам па пляцоўцы. Пытанне чаму? Ну, бо няма пра што з ім гаварыць. Ну, шчыра кажучы, я не магу як бы агулам адказваць за ўсё, але вось калі браць сябе, то я калі вось тут чую, напрыклад, беларускую мову, я чую тут расейскую мову, я чую тут украінскую мову, я чую тут польскую часцей мову, як бы, да. Але калі я чую беларускую мову, мне неяк цяплее ўнутры. Як бы, да. І можа гэта ізноў жа тая памылка выжыўшая, але тых, хто размаўляе беларускай мовай, вось я бачу, заўсёды нейкія прыемныя людзі, светлыя твары. Чаму так здараецца? Можа, гэта мая статыстычная, нейкі статыстычны пузыр. Ну і мне хочацца кожны раз, калі я бачу беларусаў, падысці да іх і пазнаёміцца. Просто там, а дзе вы, хлопцы, там жывяце, чым вы займаецеся, як бы. То бок, можа, я дэфармаваны і не магу адказваць за ўсіх, сапраўды, як бы, за грамадзян свету. Тому што, як я ўжо казаў, Мелкасёрова казаў, што я ў дзяцінстве мяне дэфармаваў Арлоў, і таму, як бы, я дрэнны прыклад, такі не сярэднестатыстычнага беларуса, таму, як бы, я магу памыляцца. А мне падаецца, што заўсёды, ну, гэта вось як імпрынтынг, умоўна кажучы, як ты да маці, там, напрыклад, першая асоба, якое бачыць дзіця, як бы, яно ўспрымае яе як маці, так званы сіндром уцёнка. І ўжо потым адносіцца ў яго на інстынктыўным узроўні давер. Гэта так жа ж вось і з беларусамі. Ну, у мяне інстынктыўны давер нейкі да беларусаў. Гэта можа і дрэнна, таму што шмат махляроў розных, якія могуць маніпуляваць вось гэтым пачуццём і хлусіць людзям.
Але ну вось у мяне так, у мяне як бы нейкі імпрынтынг, я калі бачу беларусаў, то мне адразу неяк вот я асацыюю гэта зноў жа з Барысам Кітом, там з Новагрудскім замкам, і ўжо мяне можна грошай выцягнуць. Але калі вот взять нават гэтую катэгорыю грамадзянаў Беларусі як навукоўцы, там ці скажам супрацоўнікі там розных інстытутаў навуковых, акадэмій і гэтак далей, здаецца ж, разумныя людзі, вот усё любяць. А колькі ў іх нацыянальнага? Вельмі мала. Асабліва, я, дарэчы, гэта наша ніве, быў у мяне матэрыял, вельмі добры матэрыял пра знішчаную беларускую навуку, знішчаную Лукашэнкам беларускую навуку. І я вось казаў пра тое, што нацыянальная свядомасць 20-й год, ізноў жа пратэсныя навукоўцы. Я як бы вельмі шмат увагі ўдзяляю менавіта пратэсным навукоўцам і рэпрэсіям навукоўцаў беларускіх. Таму што гэтым ніхто не займаецца. Вось, як вы кажаце, 4 гады прайшло, пачынаеш шукаць толькі мае матэрыялы. Ну як такое можа быць? Вось, і, значит, я відавочна заўважыў, што найбольш рэпрэсаваныя былі гуманітарныя накірункі, гэта вось, ну, гісторыкі, філолагі, там яшчэ як бы генетыкі, в прынцыпе, а хімікі, напрыклад, нейкія фізтэхнікі, ціха. А чаму? Это тое ж самае, як у спорце хакеісты. Чамусьці вот яны ніякім чынам не высунуліся. І адказ такі ж, таму што вось гэтыя накірункі, яны былі больш запатрабаваныя в асноўным расійскімі прадпрыемствамі нейкімі. Яны жылі за кошт расійскіх грошай, за кошт расійскіх сумесных праектаў, рабілі штосьці для космоса, для ваенпрома і працягваюць зараз рабіць. Зараз так агулам акадэмія жыве толькі за кошт ваенных замоў. І зноў жа я каму-то казаў пра тое, што размаўлялі там з хлопцам, і я пытаюся, ну як зараз вам там? Ён кажа, жывём так, як ніколі не жылі. То бок яны зараз, калі ідзе вайна, калі будзе 20-й год, яны па грашах жывуць лепш, чым 90-х нават. Ну вот глядзіце, вы только што мне рассказывалі про тое, што чалавек спажывае прапаганду, і вот, ну, у яго ж павінна гэта атручванне адбыцца, разуменне того, што ты ясі лайно. А вот людзі жывуць за грошы на крыві. За грошы, так. Ну тут гэта ж такая справа, гэта справа, яна звязаная, акрамя прапаганды, яшчэ з выхаваннем. Разумееце, як бы, калі бацькі табе з дзяцінства не распавялі, што ёсць белае, што ёсць чорнае, у 40 гадоў ты ўжо чалавеку гэта ў галаву не ваб'еш ніяк. Гэта ў дзяцінстве, гэта імпрынтынг, менавіта, каб ты разумеў, і гэта паказчык якасці бацькоў. Бацькі, якія ў першую чаргу табе вучаць тебе, што чорнае, што белае. Я вельмі як бы удзячны сваім бацькам, што яны мяне гэта навучылі. Яны гэта прывілі мне. Ну ёсць яшчэ і полутана. Нема полутаноў пасля 20-го года, як я кажу, нема шэрага. Шэры знік. Ёсць чорны і белы. Ну, 22-й год тое ж самае з вайной. Нема, не все так адназначна. Ёсць толькі чорны і белы. Шэры колер знік. Стала прасцей. Таму як бы зараз, ну, я не бачу полутаноў. Гэта, ведаць, як, ну, я катаваў там Калеснікаву, але ж мне трэба было 4 дзяцей карміць, як бы, да, у турме працаваў. Ну, понять и простить. Нет, не понять и не простить. Ну, это моя работа. Да і асабіста нічога не маю. Ну, вот, ёсць такі фільм цікавы. Загадалі, яшчэ адзін аргумент. Да, ёсць такі фільм цікавы пра Освенцим, і там сэнс яго, не памятаю назву, сэнс яго ў тым, што некі як бы журналіст пытаўся у працаўнікоў Освенцима, ну як жа ж, вы ж бачылі, што яны паляць людзей у гэтых печах. І у вас вось дом, за сцяной гэтыя печы, крематорыя, трубы, як бы. І як так, як можна жыць? Яны кажа, мы просто не глядзелі ў той бок. Так же ж і тут. Ну а што? Ну гэта моя праца. Я гэтага не разумею, і я лічу, што такія людзі павінны быць пакараны. Незнание закона не освобождает от его ответственности. А чалавечага закона неведанне, як бы, удвайне не павінна без нейкай адказнасці быць. Такія людзі павінны быць асуджаны, яны павінны зразумець, што яны зрабілі, і перадаць гэтыя веды сваім дзецям. Інакш варыянтаў ніякіх няма. Зараз няма шэрага, няма ніякіх паслабленняў, і наша памылка, якая прывяла до 20-го года, у тым, што памылкі савецкіх часоў
сталінскіх рэпрэсій. Не было запыта у народа, каб гэта ўсё вскрылася, каб гэта пачварны нейкі фурункул ускрыўся. І таму пашло запаленне ўсяго арганізма. Вось гэта пытанне, вялізная праблема, таму што краіны, якія пазбавіліся, адрэзалі гэту гангрэну. Но яны жывуць недрэнна. Чэхія, Польша, Прыбалтыка. Яны як бы пазбавіліся ад гэтага. Беларусь ад гэтага не... Нават Украіна, як бы першы такі важлівы крок для таго, каб стаць на шлях фармавання нацыі, на мой погляд, гэта абсалютная крыштальная адчыненасць былых памылак. Все архівы КДБ, все архівы рэпрэсій, все павінна быць адкрыта. Зараз жа можна это просто выкласці ў інтэрнэт, як вось тыя базы даносаў КДБ ці базы нейкіх даносчыкаў, якія тэлефанавалі ў 2020 годзе. І людзі самі вырашаць, што за тым рабіць. Самы просты варыянт. Але адкрытасць павінна быць 100%. Каб нацыя ведала ўсе пачварныя гэтыя злачынствы. Каб кожны мог іх знайсці. Бо вось такі прыклад невялікі пра тое, што у мяне адна знаёмая, яе рэпрэсавалі сваякоў. Ну, яшчэ як быў тыя годы, сваяк быў гэты яе потым рэабілітаваны, і яна захацела ўжо ў наш час атрымаць яго справу. Там нейкія дадзеныя па яго справе. І ёй адказалі з КДБ, што... Ну, я напісала запыт пра тое, што інфармацыя гэта засакрэчана, бо там можа пашкодзіць нейкім рэпутацыйныя рызыкі, нешта вот такое. Это сур'ёзна. Это ў Беларусі як бы 21 стагоддзя. Не. То бок, першы крок зрабіць все адкрытым. Максімальна адкрытым. Хай грамадства, хай вось нейкі такі грамадскі розум аб'яднаны, вырошвае, што за тым рабіць. Ніякіх там паслабленняў, што ў мяне сям'я, у мяне дзеці. Просто зрабіць адчыненым, адкрытым, каб все бачылі, каб все это чулі і все ведалі. І потым глядзець. Магчыма, праз нейкі час сістэма сама збалансуецца. І людзі самі вырашаць агульным такім эгрэгорам, вырашаць, што за тымі злачынцамі рабіць, як іх пакараць. Не баіцеся грамадзянскай вайны? Не будзе грамадзянскай вайны. Беларусь занадта малая краіна. У нас няма раздзялення. А як вы ўвогуле ставіце да таго, што без крыві зменаў ці там, скажем, каштоўнасці там зменаў не адчуюць людзі? Ну, я не ведаю прыкладаў, дзе без крыві гэта атрымалася зрабіць. Проста ў гісторыі. Але, як казаў Караткевіч, рабіце немагчымае, рабіце тое, што ніхто не рабіў, так пераможаце. Паспрабаваць можна, на мой погляд, і шансы ёсць. Ну, ў 20-м паспрабавалі. У 20-м паспрабавалі, як бы, але тут пераменная пад назвай Пуцін была. Гэта не чысты эксперымент. Іншая справа, як гэтай пераменнай пазбавіцца, і ці здольныя беларусы пазбавіцца гэтай, я не ведаю, хацеў сказаць стрэмкі, але гэта, відаць, уже не стрэмка, а цэлы нейкі лом, такі, які сядзіць праз усё цела, рускамірскі нейкі, рускай нейкай заразы, там, інфекцыі. Разумееце, чым справа? Ну, я ж таксама казаў у пачатку нашай размовы пра тое, што вельмі вялізная доля расійскіх наратываў займае частку ў душы беларуса, такого сярэднестатыстычнага. Чым мы там заменім? Выкінуць гэта можна, але патрэбна нешта, каб было замяніць. Бо свята места пуста не бывае. Як бы, калі мы забяром гэтыя расійскія наратывы, нам патрэбна нешта, што мы туды маглі б памясціць, і людзі гэта прынялі бы. І над гэтым патрэбна думаць, што мы туды памесцім. Якое, скажем, якія ідэі, якія як бы думкі, якія там эмоцыі мы туды памесцім. І тут відавочна што спасылкі, вечныя спасылкі да гістарычнага мінулага не працуюць. Яны ўжо не працуюць. Ну, людзям, ну так, там распавядаюць пра ВКЛ, пра Міндоўга, пра Грунвальдскую бітву 1000 разоў, але ну, людзям гэта як бы не асабліва заходзіць.
не асабліва заходзіць. У гэтым сэнсе мне падабаецца такая канцэпцыя, зноў жа не памятаю, дзе я это чуў, можа у Ліпмана нават, пра тое, што палітык, правільны як бы палітык, ідэальны, павінен маляваць малюнкі будучыні. І вось гэтымі малюнкамі будучыні запаўняць вось гэту пустоту. Пакуль у нас няма такіх палітыкаў, якія малявалі бы прыгожыя нейкія вельмі такія кранаючыя і шчырыя малюнкі будучыні. Я такіх палітыкаў не бачыў і не чуў. І каб яны яшчэ ў нацыянальныя фарбы былі размаляваны. Безумоўна, патрэбна гэта ўсё прыцягваць неяк. Чаму гэта немагчыма без нацыянальнасці? Ну, тут на самой справе гэта відавочна, таму што калі нацыя размываецца, то і краіны няма. Калі ты амерыканец там, ці паляк, ці яшчэ не ідэнтыфікуеш сябе з беларусам, то тебе з гэтага ўраўнення ці ёсць сэнс цябе ўлічваць в гэтым ураўненні? Не. Таму такіх людзей іх немагчыма будзе выкарыстаць. І нават калі вельмі адмысловы палітык, які будзе маляваць нешта вельмі прыгожае, ён такіх людзей у тэорыі выкарыстаць не зможа. Але такія людзі, убачыўшы гэтыя малюнкі, могуць успомніць, што яны беларусы знянацку. То бок вось звяртаемся ізноў да таго, што нацыянальная ідэя гэта тое, што робіць жыццё чалавека больш лёгкім, больш камфортным, больш зручным у дадзеным часовым этапе часу. Калі яны бачаць, што мы хочам жыць у такой будучыні, яны адразу успомняць, што яны беларусы. Гэта вось я дакладна ведаю і адразу зразумеюць, што ім патрэбен беларускі пашпарт. Там успамінаецца адразу мне выступ Бабарыкі. Не скажу дакладна дзе, дзесьці вось самых першых, як толькі ён пачаў сваю кампанію, я некалькі стрымаў яго глядзеў, можа ў Вітэбску ён гэта казаў, можа ў іншым горадзе, але там мяне кранула такое выказванне пра тое, што зробім так, што быць беларусам будзе так жа ж ганарова, як зараз ганарова быць японцам ці амерыканцам. Мне так спадабалася гэта, што цікава. Кожны амерыканец вельмі ганарыцца тым, што ён амерыканец. І вось, я думаю, Бабарыка прадае цікавую будучыню. Да, адзінае, што нацыянальныя фарбоўкі ў яго будучыні не было. І мне ён казаў, што спачатку эканоміка, вот калі я стану прэзідэнтам, спачатку эканоміка, а там можа гадоў праз 5, 7, 10. Калі дойдуць рукі, тады ўжо там культура, мова, там що стане. Я магу яго зразумець, як бы Бабарыка крызісны менеджер. То бок это тэхнар, ён жа як па адукацыі мехмат. Я ведаю матэматыкаў вельмі шмат з мехмата, я іх безмежна паважаю, тому што гэта людзі абсалютна тэхнічнага склада розуму. І Бабарыка, хутчэй за ўсё, таму і казаў, што для яго, па-першае, эканоміка, ён жа яшчэ фінансіст, а па-іншае ўсё астатняе. Але Бабарыка не ўлічваў тое, што я вам кажу, інфармацыйнае грамадства. Не ўлічваючы інфармацыйнае грамадства, не выкарыстоўваючы нацыянальныя наратывы, ты проста размыеш это ўсё. Немагчыма будзе ўтрымаць незалежнасць краіны. Навошта нацыя? Каб краіна існавала як незалежная з'ява. Ты не зможаш, кім ты вагнераўцамі будзеш ахоўваць мяжу, каб утрымаць, каб проста не распаўзаліся людзі, каб не была міграцыя. Таму Бабарыка гэта не ўлічваў, але магчыма бы і ўлічыў, ён разумны чалавек. Ох, цікава з вами гаварыць, але, на жаль, трэба паціху завяршаць, таму давайте мы такой, можа быць, бліц. І ўсё ж такі, новая Беларусь і рэжым палітычны ў гэтай Беларусі, на ваш погляд, які нам больш адпавядае нашай будучыні? Гэта краіна прэзідэнцкая, парламенцкая, анархія, манархія, княства літоўскае? Парламенцкая, дакладна ніякіх прэзідэнтаў. Гэта, мне здаецца, ўжо для многіх стала чырвоным сцягам такім. Прэзідэнт, як кляймо. Таму парламенцкая, безумоўна. Рэспубліка, ніякіх прэзідэнтаў, ніякіх... вось празрыста ўсё. Каб маглі людзі выбіраць, каб маглі бачыць, каб мы маглі змяніць, калі штосьці не падабаецца. Вось як у Польшы, бачыце, калі зараз былі выбары, шмат якія беларускія медыа там пісалі, глядзіце, можна змяніць. Можна проста ўзяць і змяніць.
Я вось хочу, каб про Беларусь так же ж казалі мы калісьці, што глядзіце, можна просто взять і змяніць дрэннага менеджера. Што такое прэзідэнт? Гэта менеджер. Вось у гэтым сэнсе ізноў жа мне падабаецца такая ідэя пра ўзрост грамадства. Вось калі мы параўноўваем еўрапейскае грамадства і беларусаў. Еўрапейскае грамадства гэта грамадства ангельцы, напрыклад, так? Тем великобританцы. Яны дарослыя людзі. Дарослыя людзі выбіраюць сабе менеджера, які павінен зрабіць іх жыццё больш камфортным, вырашыць іх праблемы. Беларусы гэта дзеці. Ім патрэбен бацька. Ім патрэбен цар. Гэта, дарэчы, расейцы таксама. Бацька, цар, яны не хочуць самі думаць, яны хочуць, каб за іх падумалі і все зрабілі, а каб яны маглі проста спакойна адпачываць. Вот я хочу, каб беларусы выбіралі менеджера, які рабіў бы іх жыццё лепшым. Як вось палякі для палякаў, яны ўсё робяць. Там, дзе я бачыў надпіс «Лавачка, каля нейкія кветкі пасаджаныя» і напісана типа «Палякам для палякаў». Думаю, як міла. Вось калі беларусы будуць рабіць для беларусаў самае якаснае, самае лепшае, выбіраць тых жа менеджераў, самых якасных, самых лепшых. І ў гэтым сэнсе ніякі прэзідэнт там не патрэбен. Адзінае, што баюся, каб это грамадства юнак, там дзіцё, падлетак не выбрала сабе новага, але Лукашэнку. Які будзе ўсё рабіць такого апгрейджанага Лукашэнку 2.0. На жаль, вы вельмі такую непрыемную тэму закранулі. У Фейсбуку, дарэчы, мне здаецца, было абмеркаванне пра тое, што ёсць магчымасць, што зараз людзі, убачыўшы вось гэты гвалт, убачыўшы тыя дзікунскія рэпрэсіі, якія былі, яны выберуць дэмакратычнага лідара. Так? Дэмакратычны лідар, які камунікуе з Еўропай, пачынае ўводзіць нейкія меры стабілізацыі эканомікі, разваленай, выпаленай абсалютна эканомікі. Гэта жорсткія меры, якія людзьмі, канешне ж, не прымаюцца. І людзі кажуць, пры Лукашэнку было лепш. Рэваншызм. Так было ва ўсёй Еўропе ўсходняй. Так, 5 год, то бок даюць, вот з кім это абмяркоўвалі, не памятаю, даюць 5 гадоў, што 5 гадоў типа вытрымаюць лідара дэмакратычна, а потым будзе рэваншызм. Вельмі высокая верагоднасць рэваншызма, што пры Лукашэнка было так, а пры Лукашэнка было так, то бок людзі ж агульная свядомасць такая натоўпу, яна невялікая, інтэлект натоўпу вельмі маленькі. Вось, і яны разумеюць простыя такія рэчы, што там паесці, паспаць. Яны не разважаюць на ўзроўні доўгатэрміновых разлікаў футуралагічных. Трэба больш футуролагаў. Вось я у гэтым сэнсе мне вельмі падабаюцца Крук, наш эканаміст, які перыядычна дае каментары менавіта футуралагічныя. Гэта вельмі каштоўна. Шмат хто разважае пра тое, што было ўчора, пра тое, што сёння пераліваюць у гэтыя навіны. І вельмі нешмат людзей робяць прагнозы і спрабуюць маляваць будучыню. Вось, трэба іх болей. Гэта каб былі эканамісты, фінансісты, нават тыя ж філолагі, якія маглі б сказаць, што калі мы зараз адмовімся ад мовы, то мы атрымаем вось гэта. Калі мы прымем мову, калі мы ставім нацыянальнай дзяржавай, то мы атрымаем вось гэта. Разумееце? То бок вот такія прыклады з намалёванымі малюнкамі будучыні. Вось гэта зараз патрэбна вельмі ў інфармацыйным абшары беларускім. Дзяржаўная мова, якая і колькі іх мусіць быць? Беларуская 100%, ангельская і, мабыць, расійская все-таки. Але вся дакументаабарот, вся дакументацыя павінна безумоўна весціся на беларускай мове. Не можаш вывучыць беларускую мову, до відзення. Люстрацыя мусіць быць? Абсалютна. Ці прымуць ось нас, з'ехаўшых праз пэўны час, калі муры рухнуць, тыя, хто увесь гэты час знаходзіўся ў Беларусі? Людзі прымаюць, я лічу, што людзі ўсё ж такі большасць прымае па дзеянням і па прадукту. Калі мы з'ехаўшыя беглыя, мне падабаецца это беглая, як мукавозчык назваў неяк там беглыя хімікі Бесарабы, ён сказаў. Калі мы зможам ім прапанаваць прадукт, нашы веды, якія мы, бо тут людзі безумоўна развіваюцца. Я вось гляжу па сваіх сябрах, якія проста расквітнелі.
з'ехаўшы, расквітнелі, людзі як бы знаходзяць нейкія новыя накірункі, новыя погляды, свежыя. І яны, калі прывязуць это ў Беларусь і змогуць імплементаваць для карысці грамадства, то іх прымуць безумоўна, ніхто нават не вспомніць, што там яны былі з'ехаўшы. Але калі ты прыязджаеш як нахлебнік і нічога не нясеш на з сабой, ну, канешне, можа быць адтаржэнне. Але так, беларусы ж, па-першае, талерантныя, яны прымуць любых людзей. Іншая справа, як яны будуць адносіцца. І калі не будзе павагі за тое, што ты ўмееш, што ты робіш класнае, то будзе цяжкавата. Ну і нацыянальная ідэя Сергея Бессараба як гучыць? Беларусы гэта вада. Так, пачынае как бы прыгадвацца Абдзіраловіч. Вада прасочваецца праз пальцы, працякае, яе немагчыма затрымаць. Але з іншага боку, калі з'яўляецца нейкі тыск, як вось гідраабразіўная рэзка, вада рэжа і дыяманты, і самыя звышцвёрдыя нейкія металы, ўсё рэжа, гэта вада мяккая. Вось беларусы штосьці такое. Яны робяцца дыямантам, калі прыходзіць чорны лебедь па Насіму Талебу. Ну, я подумаю, хотя вось нацыянальная ідэя маляваць будучыню с нацыянальным каларытам мне как бы падавалася больш. Разумееце, што гэта ж не столькі нацыянальная ідэя, гэта ідэя хутчэй для персаналій, вось як я вам кажу, для палітычных нейкіх дзеячоў ці публічных асоб, напрыклад. Не будзем казаць палітычных, просто для публічных асоб маляваць вось эту будучыню малюнкі, але не забываць адкуль ты. Таму што лёгка ўпісаць насамрэч, вось як вышываначку на цішотку, вось, ну што яе надрукаваць, да? І прывязаць эту беларускасць таксама нескладана. Самы просты варыянт, вось як для навукоўца, напрыклад, так? Чалавек, які адсылаў амерыканцаў на месяц, беларус, чалавек, які вынайшаў ракету, беларус, ну там яшчэ якія-то прыклады, то бок беларусы гэта тыя, хто вялі чалавецтва да зорак, да? І то бок любы астраном, любы астрафізік, любы нейкі фізік, які працуе з космасам, ён паперад усім павінен быць беларусам ідэальны, да? Таму што як бы беларусы гэта менавіта тыя, хто, калі ўжо так разглядаць як нацыю, менавіта тыя, хто рухаў чалавецтва да зорак. То бок мы ўсё-такі касмічная нацыя, як я кажу, нацыя прыборабудаўнікоў. Дарэчы, я пісаў у артыкуле сваім, прабачце, што зацягваю, не магу не расказаць эту гісторыю, пісаў у сваім артыкуле пра беларускія прыборабудаўнічыя кампаніі. Яны як бы частныя, іх шмат частных, ну, дзяржаўныя ў асноўным гэта заводы, і в той час, калі я пісаў, это 18-й год, тады у іх быў даволі слабаваты ўзровень. Вельмі моцны ўзровень быў у прыватных кампаній, прыборабудаўнікоў. І я глядзеў іх асартымент і бачу, што там вельмі цікавыя рэчы, вельмі высокага ўзроўня, і я вось выдвінуў такі тэзіс, што беларусы гэта нацыя прыборабудаўнікоў, інжынераў прыборабудаўнікоў. То бок мы можам стаць лепшымі ў свеце, дакладна, у нас ўсё для гэтага ёсць, але можа знікнуць, лепшымі ў свеце прыборабудаўнікамі. Калі людзі будуць чуць беларус, ага, крутыя прыборы нейкія, крутыя прылады, унікальныя прылады. Самы просты, самы унікальны такі кейс. З іншага боку, таксама цікавы, вот сказаў, як, ну я не ведаю, там нацыянальная ідэя ці не, але вот. Во, бачыце, ну я ж вось это з языка знялі, ну. Вось у якасці падарунка і ўдзячнасці за цікавую размову і выдатную нацыянальную ідэю, якая ў прынцыпе пацвердзіла вось наш слоган, я і дзякую ад Еўрарады, праграмы «Ідэя X», ад цябе асабіста, Сергея Бессараба. І вось такая у нас выдатная размова атрымалася, калі сумясціць вот нас з вами па характарыстыкі аднаго і таго ж вот залатога пера. Нацыянальная ідэя, сфармуляваная сумесна беглым хімікам Бессарабам і гнусна праслаўленым Лукашуком для таго, каб нам да зорак ўсё ж такі не толькі
не толькі, але ўсім так вот разам і агулам. Дзякуй вялікі. Дякую, спадар Міця. Жыве Беларусь. Жыве вечна.